Дысклеймер. Калі ты, паважаны глядач, дакладна не разумееш мову, на якой я размаўляю, то раю табе скарыстацца субтытрамі, якія ты можаш уключыць у наладах Ютуба. Дзякуй. Усё нашае жыццё з'яўляецца ў нейкім сэнсе толькі зборнікам адлегласцей часу, што складваюцца ў агульную лінію нашага лёсу. І на маёй лініі ў гэтым годзе выпаў кароткі адрэзак на доўгачаканы улюбёны занятак. Праца па рэстаўрацыі хаты, што з дурнаватай ідэі пераўтварылася на сапраўдны праект, на які хочацца вытрачаць сілы і сродкі, каб захаваць сваю спадчыну. На жаль, часу заўсёды не хапае, гэта датычыцца і дадзенай гісторыі. Але ж ёсць магчымасць штосьці зрабіць і патрэбна ёй скарыстацца. Прывітанне ўсім! Гэта працяг нашай самай папулярнай гісторыі. Мінулыя часткі ў плейлісце, а мы працягнем. Цёплым летнім вечарам мы зноў сабраліся нашай кампаніяй, каб наблізіць дадзены двор да доўгачаканага аднаўлення. Пакуль чакалі людзей на дапамогу, вырашылі парэзаць тоўстыя галіны на дровы. Усё ж, відавочна, будзе большы лад на двары, калі з яго тэрыторыі, урэшце рэшт, знікнуць надакучлівыя карчы. Адразу выбралі месца, якое пакуль што стане ў якасці дрывотні, ля бярозкі за прыбіральняй. У зямлю праз 2 метры ад дрэва забіваем 2 калкі дзеля падпоры. Складваем дровы ў адзін рад, а калі месца заканчваецца, раўняем пляцоўку, забіваем калкі і выкладаем другі рад. Няхай дровы прасыхаюць тут пад уплывам мясцовых вятроў з поля. Пераходзім да працы, што адкладалі яшчэ з мінулага году. Мы вырашылі зрабіць паўнавартасныя вароты. Тэхналогія, як і ўсё іншае ў дадзеным праекце, патрэбна простая. Таму вырашылі зрабіць вароты, што складаюцца з адзінае дзверы. У намечаным месцы для асноўнага слупа выкопваем ямку. Мой маленькі дапаможнік, як і заўсёды, сочыць, каб праца была зроблена якасна. У ямку ставім падрыхтаваны слуп, да якога мы загадзя прыварылі завесы, а затым засыпаем яго кавалкамі бітай цэглы ды пяском, пры гэтым шчыльна ўсё трамбуем. Выглядае надзейна, і пасля праверкі сумневаў не застаецца. Перакручваем сетку да новага слупа. Стары слуп выкарчоўваем, а сетку, што правісла паміж 2 апор, здымаем і акуратна кладзем на зямлю. Прыносім сюды апошнія абрэзкі дошкі, што ў нас засталіся. Відавочна, нават самай доўгай з іх не хапае. Таму з дапамогай самарэзаў і шрубавёрта збіраем з 3 адну. Такая канструкцыя дадасць варотам дадатковай надзейнасці. Цяпер выстаўляем і вертыкалі адпаведных памераў. Збіраем канструкцыю і правяраем яе дасканаласць. Усё як мае быць. Для дадатковай трываласці робім яшчэ 2 вертыкальныя стойкі ў сярэдзіне. Гатовую канструкцыю можна павесіць на завесы. Так, відавочна, двор мае няроўнасці, але гэта вырашыцца восенню. Ёсць меркаванні, каб пераараць і выраўняць двор з дапамогай тэхнікі. А пакуль у яму кладзем падпорку. Вось і настаў час выкарыстаць сетку. Падымаем яе і прымацоўваем да рамачнай канструкцыі пакуль што з дапамогай самарэзаў. Але гэта толькі дзеля таго, каб выраўняць сетку па адным узроўні. Канчаткова сетка зафіксуецца на цвікі. Пакуль двор наноў не зарос карчамі, выкошваем яго бензакасою. Для дадзенага інструменту такія галіны не праблема і яны лёгка сцякаюцца. А вось калі пакінуць двор яшчэ на 2-3 тыдні, без сякеры зноў не абыдзецца. А таму зараз на часе абкасіць ізноў увесь двор. Вечарэе. Камары не даюць спакойна працаваць, ды і цемра ў такой справе не дапамагае, таму на сёння досыць. За некалькі гадзін і так зроблена немала, таму збіраем інструмент і невыкарыстаныя дошкі і ідзем да хаты.
Працяг будзе заўтра. З зыходам сонца першай справай заканчваем работу мінулага дня. З дапамогай цвікоў канчаткова фіксуем сетку, а для прыгожага знешняга выгляду выдаляю кавалкі сеткі, што, так бы мовіць, выходзяць за рамкі, а астатнюю сетку выстаўляю па адным узроўні. Цяпер да хаты ёсць цывілізованы праход, таму наш мінулы можна канчаткова зачыніць. Нарэшце прыбіваю цвікамі край сеткі да суседскага плоту. Яшчэ адзін маленькі крок да канчатковай мэты зроблены. Вяртаемся да хаты, дзе ўвесь час ішла трыху іншая, але, можна сказаць, нават больш важная праца. Цяпер можна канчаткова вынесці мэблю, што яшчэ засталася тут, а ўсё дзеля таго, каб нарэшце вымыць падлогу. Пачынаем ад дальняга кутка і рухаемся ў бок дзвярэй. Найбольшыя цяжкасці з падлогай каля печы. Гліна зацвярдзела і вельмі моцна прычапілася да дошак. Таму прыкладваць даводзіцца вельмі шмат сілы часу, каб адмочваць кавалкі сыравіны і раствараць іх у вадзе. З-за гэтага увесь час патрэбна замяняць воду. Але пасля гэтага ў хаце нават паветра змянілася. Пераходзім да вокнаў. З дапамогай клейкай ленты патрэбна абараніць шкло ад плям фарбы. Таму крок за крокам спачатку заклейваем шыбы, а затым па перыметру ўсё акенца. Да гэтай працы падыходзім вельмі адказна, бо не хочацца наноў шліфаваць сцены ад фарбы. Цяпер можна пераходзіць да працы па аднаўленні вокнаў. Мы ўсё яшчэ прытрымліваемся канцэпцыі мінімалізацыі бюджэта, таму выкарыстоўваем фарбу, што знайшлі па вельмі добраму кошту ў адной з оптавых крам. Крок за крокам пэндзлік танчыць па старой драўніне і дае ёй подых новага жыцця і прыгажосці. Знешне хата таксама набывае больш акуратны і прывабны выгляд. Здаецца, сюды можна хоць заўтра перавозіць рэчы і засяляцца. Але, на жаль, да гэтага яшчэ пройдзе вельмі шмат часу. А пакуль можна назіраць, як цудоўны малюнак з'яўляецца на вокнах прыгожа, акуратна, утульна. Што яшчэ патрэбна? Для гэтае працы патрэбна цвёрдая рука і ўпэўненасць крокаў. Ну і, канешне ж, час. Чалавек з гарачай галавой такую працу наўрад ці выканае. Але нам гэта ўжо звычна. Памятаеце, як мы шліфавалі дадзеныя сцены на працягу некалькіх дзён уласнаруч, без дапамогі інструмента. А тут пытанне ў некалькі гадзін, але фарбу давядзецца пакласці як мінімум у 2 слаі. Наш стары сябар ізноў завітаў да нас. Сёння ён звярнуўся па дапамогу. Смага замучыла. Што ж, давялося падзяліцца з ім нашымі невялікімі запасамі вады. Заўсёды прыемна дапамагчы якой-небудзь дробяззю. Увесь час мы шукаем матэрыялы для нашага праекту. Крыніцы ў нас розныя. Дзесьці атрымліваем матэрыял за дапамогу ў працы, штосьці знаходзім на сметніку ці на ўзбоччы дарог. А гэтую аграменную дошку мы забралі падчас зносу старога хлява па суседству. Яна была нікому не патрэбная, і яе чакаў лёс звычайных дроў у печы. Але не сёння. Пакуль пакладзем яе на гарышчы, а потым штосьці зробім. З дапамогай няхітрых падлікаў зразумелі, што дрэву, з якога была зроблена дадзеная дошка, было амаль 100 гадоў. Магчыма, зробім 100-гадовы стол ці лаву. Пакажа час. Працягваем прыбіраць хату. Канешне, мы вяртаемся да гэтага пытання кожны раз, але тут ужо мова ідзе пра рэшткі бытавой хіміі, анучы, сродкі індывідуальнай аховы ды іншыя рэчы, якімі мы да гэтага часу карысталіся. Цяпер можна вынесці іх у дадатковае памяшканне, дзе яны будуць увесь час пад рукою. У хаце пакідаем толькі драўляны стол ды мэблю, на якой можна будзе час ад часу адпачываць.
Падчас працы ўсё роўна пыл ды бруд заносяцца ў хату, таму прыбіранне ўжо стала часткаю жыцця. А яшчэ, дзеля дадатковай бяспекі, мы закрылі комін палатном тканіны. У калідоры ў нас таксама з'явілася новая рэч, але гэтую гісторыю распавядзем іншым разам. Звонку вокны вырашылі ў гэтым сезоне не фарбаваць. Усё адно не хопіць часу. А вось што абавязкова патрэбна зрабіць, гэта і гідраізаляцыю. А для гэтай працы лепей за ўсё падыходзіць сіліконавы герметык. Заражаем у пісталет балон і праходзім кожную шыбу асобна, на стыку драўніны і шкла. Пасля таго, як рэчыва засохне, вільгаць перастане трапляць у хату і руйнаваць вокны. Апошні раз грабаем траву з двору на знішчэнне агню. У наступны год можна будзе сушыць яе на сена і захоўваць на выкарыстанні ў сельскагаспадарчых патрэбах. А на гэты раз усё навяжыш і ў вогнішча. Канешне, здаецца, што праца не рухаецца ўвогуле і нічога не змяняецца. Але нават за гэты сезон было зроблена вельмі шмат чаго. Толькі ўявіце, з чаго мы пачыналі і што маем зараз. Не ўсё адразу, праз прыкладзеныя сілы і час, крок за крокам, але мы набліжаем дадзены будынак да сваёй невялікай мары. Сапраўднае аднаўленне, у якім мы маем патрэбу. Дзякуй за прагляд. Падтрымайце дадзены праект сваёй падабайкай і каментам. Падпішыцеся на канал, калі вы тут упершыню, паглядзіце іншыя відэа, у тым ліку і мінулыя часткі. Дзякую вам за ўсё і убачымся!